Першую саюзную праграму па пераадоленні наступству аварыі на ЧАЭС запусцілі ў 98-м, праз чвэрць стагоддзя, на старце 6-й этап. Тое, што пачыналася як экстранныя меры, ператварылася ў выразную стратэгію. Мэта нязменная – зрабіць жыццё на пацярпелых землях не просто бяспечным, а паўнавартасным. Сегодня мы видим и контролируем все. Часть наших пунктов направлена и вне, на сопредельные территории, где находятся атомные станции. Например, Игналинская, которая вроде и закрыта, но ведь там все еще осталось, есть ядерное топливо. То же самое Чернобыльская, Ровенская, Смоленская. То есть фактически мы мониторим ситуацию не только внутри страны, но и снаружи. Я уже не говорю о территории, которая находится вокруг нашей атомной станции. Сегодня это современные подходы безопасности. Новая 6-я праграма – гэта паўнавартасны план на будучыню. Мэта ператварыць пацярпелыя раёны ў тэрыторыі поспеху, дзе эканоміка і сацыяльная сфера працуюць на ўстойлівы вынік. Галоўны прыярытэт – здароўе. Адзін з ключавых напрамкаў – укараненне адраснай высокатэхналагічнай меддапамогі. Гэта значыць, што самыя сучасныя тэхналогіі і унікальныя аперацыі стануць яшчэ больш даступнымі для кожнага, хто ў іх мае патрэбу. Ежегодно у нас по программе проходит лечение, реабилитация и оказание высокотехнологичной медицинской помощи более 1000 человек. Прежде всего хирургическое вмешательство. Наиболее спрошены вопросы сердечно-сосудистой патологии. Гомельский научно-практический центр радиационной медицины и эндокринологии наш партнер по совместной деятельности в рамках союзного государства. Здесь у нас тесное общение и по научным программам, и по обмену опытом на протяжении уже нескольких десятилетий. У рамках абмеркавання важнейшых этапаў жыццядзейнасці удзельнікі семінара выпрацавалі пэўныя рэкамендацыі для далейшай працы. Па сутнасці, на пацярпелых тэрыторыях закладуць падмурак новага жыцця. Будуць сфарміраваны планы мерапрыемстваў па развіцці інфраструктуры і стварэнні новых працоўных месцаў. Тым больш, што і дагэтуль зроблена немала. У нас выстроена целая система мер по поддержке населения, пострадавшего от аварии. За эти годы построено практически 70 тысяч квартир и домов. Проложены тысячи километров водо- и газопроводов. Заасфальтированы улицы и дороги. За это время более 100 объектов, садики, школы, медицинские учреждения построены и реконструированы. 6-я праграма саюзнай дзяржавы ўжо зацверджана 2 бакамі, зараз дапрацоўваюцца дэталі. Рознабаковае ўзаемадзеянне будзе ўключаць 5 кірункаў – ад медыцыны да вяртання забруджаных тэрыторый у гаспадарчую дзейнасць. Але супрацоўніцтва саюзнай дзяржавы ў рамках ліквідацыі наступстваў не абмяжоўваюцца выключна агульнымі праграмамі. В рамках союзного государства у нас есть отдельное мероприятие – это оздоровление детей, которые проживают в пострадавших районах и России, и Беларуси. Эти дети ежегодно у нас посещают санатории за весь период. Вот в рамках союзного государства данного мероприятия прошло оздоровление более 30 тысяч детей. И в этом году у нас также запланировано это оздоровление, будет примерно оздоровлено 1050 человек. Примерно такие же показатели были в прошлом году. 6-я саюзная праграма – гэта не просто документ, гэта гарантыя бяспекі і развіцця на гады наперад. Старт практычных мерапрыемстваў намечаны на канец гэтага, пачатак наступнага года. Рэсурсы вылучаныя, задачы ясныя. Цяпер справа за рэалізацыяй, каб кожны укладзены рубель прынёс рэальную карысць тым, хто жыве і працуе на пацярпелых тэрыторыях. Тацяна Пімёнкава, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».